Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамовы. І мы працягнем наш эфірны сённяшні дзень з Аленай Анісім, старшынёй таварыства беларускай мовы. Я адразу выбачаюся за не вельмі добрую якасць сувязі, з чыго боку там, як кажуць, траблы, невядома, але што маем, то маем. Добры дзень, спадарня Алена. Добрый дзень, прывітанне ўсім. Спадарня Алена, баючыся, што можа ў любы момант вось наша і так не вельмі добрая сувязь абарвацца, я, так бы мовіць, адразу перайду да справы. Мін'юст накіраваў Верховны суд сваё там патрабаванне аб ліквідацыі таварыства беларускай мовы. Скажыце, але ўсё ж такі, калі вось пачаліся ўсе гэтыя зачысткі грамадзянскай супольнасці, арганізацыі недзяржаўных і гэтак далей, ці думалі вы, што дойдзе чарга да найстарэйшай фактычна грамадзянскай арганізацыі Беларусі, таварыства беларускай мовы? Безумоўна, мы бачылі, што робіцца. Мы разумелі, што хутчэй за ўсё справа дойдзе і да нашай арганізацыі. Але, так бы мовіць, не асабліва там асцерагаліся нейкіх такіх вельмі жорсткіх да нас прэтэнзій, таму што мы ўсё ж такі ніколі не пратэрмінавалі правядзення нашых з'ездаў, усё рабілі ў час, адмыслова дасылалі справаздачы па сваёй дзейнасці, і такім чынам мы не баяліся гэтых праверак. Тым не менш, калі мы ўбачылі, якім чынам праводзяцца праверкі, калі мы пабачылі той спіс, які прыслала нам першы раз Міністэрства юстыцыі, мы за гэтым заўважылі выключна фармальны бок справы. Інакш кажучы, мы зразумелі, што ёсць спіс, пададзены кімсьці у Міністэрства юстыцыі, і па гэтым спісе Міністэрства юстыцыі праводзіць не проста праверкі, а вядзе ўсю справу да ліквідацыі грамадскіх арганізацый. Скажыце, вось усё ж такі вы, працуючы законатворцам, дэпутатам палаты прадстаўнікоў, чалавек, які ведае што з сябе ўяўляюць законы і пісалі ў прынцыпе таксама законапраекты. Вы думалі, што вось законнасць і падыход да выканання законаў дойдзе да такога? Спадарня Алена, вы там, відаць, выпадкова адключылі мікрафон. Гляньце, бо мы вас не чуем. Так. Я прашу прабачэння, тут бачыце, далей нядобрыя сілы размінаюцца. Зміцер, я прашу прабачэння. Да, вот цяпер мы вас чуем, так што ці чулі вы маё пытанне? На жаль, не, тут перарывалася званком, я ж кажу, нейкія На жаль, вось мы спрабуем весці наш стрым ўсё ж такі звязаўшыся са спадарняй Аленай праз яе тэлефон, і такая сітуацыя, калі у тэлефоне Zoom перарываецца з-за званкоў, якія паступаюць на сам тэлефон. Тэлефон, я так разумею, у спадарні Алены зараз разрываецца ад тых, хто хоча пачуць нейкія каментары. Спадарня Алена, вы з намі ізноўку? І так, я вас уважліва слухаю, але, на жаль, пытанне ўвесь час перарывалася. Так, відаць, это Вось вы казалі, званкі збіваюць. заканадаўца. Да, так вось, як вы мелі справу з напісаннем да напісання законаў? Ці думалі вы, што па выніку вось такое будзе стаўленне да выканання законаў, што дойдзе да таго, што будзе інакда не да законаў? Ох. Ну, ведаеце, Зміцер, на гэты конт, напэўна,
адказ можа быць толькі такі. Усе людзі ведаюць, якія ёсць законы маралі, якія ёсць каштоўнасці. Усіх людзей, напэўна, збольшага вучаць адным і тым жа правілам. Тым не менш, заўсёды знаходзяцца тыя, хто правілы парушае, хто выбірае зусім іншы тып паводзін, хто свядома парушае законы. Таму незразумела, чаму, скажем, Міністэрства юстыцыі пайшло, скажем так, на паваду у тых, хто хацеў бы зачысціць усю незале. Кожны з іх, хто пераступае закон, павінен быць гатовым да таго, што ў рэшце рэшт яму давядзецца ўсё роўна адказваць па законе. Вось, нягледзячы на тое, што і міністэрства робіць выгляд, што яны у дачыненні да грамадскіх арганізацый прытрымліваюцца закона, між тым усё роўна мы бачым, што гэта ўсё хутчэй фармальны бок справы набывае. І таму я кажу, што не судзіце, і вас судзіць не будуць. Спадарыня Алена, вось вы сказалі пра тое, што ёсць хутчэй за ўсё нейкі спіс, складзены невядома кім, куды патрапілі значная колькасць грамадскіх арганізацый па незразумелых прычынах, чаму, калі некаторыя можна зразумець, чаму яны туды патрапілі, то іншыя, цяжка зразумець. Тым не менш, вот як вы думаеце, ось Ігор Парэчны, наш глядач, піша: беларускаму рэжыму беларуская мова заўжды была як костка ў горле. Прэтэнзіі да вас, гэта сапраўды нелюбоў да самой беларускай мовы, ці ўсё ж таки вот такая вот, як вы кажаце, зачыстка па фармальнай прыкмеце? Я думаю, што тут спалучэнне двух гэтых фактараў. Па-першае, зачыстка усёй грамадзянскай супольнасці, паўтару, незалежных грамадскіх аб'яднанняў і арганізацый. І па-другое, безумоўна, я расцэньваю гэта як масіраваную атаку прыхільнікаў, паплечнікаў, праваднікоў палітыкі рускага міра, для якіх усё беларускае ненавіснае, непрымальнае, і якое яны такім чынам разглядаюць, свядома разглядаюць як сваіх праціўнікаў. Фактычна як адзінае таварыства беларускай мовы, гэта фактычна адна з тых незалежных беларускіх арганізацый, якія прытрымліваюцца патрыятычнага накірунку сваёй дзейнасці. Спадарыня Алена, як вы, ўсё ж таки, ці ёсць спадзяванні? Я ведаю, што вы падалі, ТБМ падало апеляцыю, і зараз справа троху запаволілася, пакуль будзе разгляд там апеляцыі і гэтак далей, але ці ёсць спадзяванні на станоўчае вырашэнне справы, і калі рашэнне аб ліквідацыі будзе прынята, гэта будзе азначаць вось кропка ў гісторыі ТБМ? Перш за ўсё, зыходу справы, напэўна, не ведае ніхто. Хаця, канешне, калі б нашу скаргу задаволілі, і Міністэрства юстыцыі сваё, так сказаць, папярэджанне пісьмовае адхіліла, то справа аб ліквідацыі ТБМ на сённяшні дзень ці на момант прыняцця такога рашэння была б, безумоўна, спыненая. Аднак я пры ўсім успрыманні мяне як аптымісткі, я ўсё ж рэалістка і разумею, што ніхто не можа гарантаваць вельмі пазітыўнага для нас зыходу справы. Таму мы рыхтуемся, усе нашы арганізацыі, да таго, што дзейнічаць нам давядзецца без афіцыйнай рэгістрацыі. Адно. Фармальная рэгістрацыя таварыства беларускай мовы дае нам, скажем так, большай упэўненасці таго, што з намі будуць размаўляць чыноўнікі, што
не мусіць адказваць на нашы пытанні. Аднак, як паказвае практыка, гэта не абавязкова. І сёння проста нават грамадзяне толькі са сваёй пазіцыі, толькі задаючы проста пытанні чыноўніку, атрымліваюць такія ж самыя адказы, альбо гэта выклікае такія ж самыя дзеянні. Таму мы рукі не апускаем і рыхтуемся да працы у любой сітуацыі. Ну, па вялікаму рахунку, калі прыгадаць, колькі без афіцыйнай рэгістрацыі прапрацаваў праваабарончы цэнтр «Вясна», ну, то відавочна, што калі хочаш нешта рабіць, то ты будзеш гэта рабіць. Іншая справа, што нават без рэгістрацыі «Вясна» як працавала, то былі, ну, іншыя, скажем так, іншая сітуацыя ў краіне. Зараз такое адчуванне, што за не тое, што словы, дзеянні, але і задумкі можаш трапіць за краты. І ў такой сітуацыі нешта рабіць, наколькі яно ўсё ж такі рызыкоўна. Пакуль у Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь ёсць запіс аб дзяржаўнасці беларускай мовы, мы будзем гэта рабіць на законных падставах. І будуць нас за гэта судзіць, будуць нас за гэта пераследаваць, гэта пытанне заўтрашняга дня. Але мы сваіх падыходаў, сваёй пазіцыі мяняць не збіраемся. І тое, што беларуская мова мусіць быць мовай навучання ў Беларусі, тое, што яна мусіць прысутнічаць у інфармацыйнай прасторы, за гэта мы, як кажуць, змагаліся і змагацца будзем. Дарэчы, вось калі ўжо прыгадалі пра адукацыю, я так разумею, што калі без рэгістрацыі таварыства беларускай мовы можа працаваць і надалей рабіць нейкую сваю справу на карысць папулярызацыі, развіцця дзяржаўнай мовы, то ліцэй, то універсітэт, дакладней, які планаваўся адкрыць вось недзяржаўны беларускамоўны універсітэт, то ён так працаваць не зможа. І вось яго забарона там ці ліквідацыя гэта канчатковая ліквідацыя, ну на сёння прынамсі. Так, што датычыць універсітэта імені Гілевіча, па надуманых прычынах гэтая ўстанова рашэннем і управлення юстыцыі пры Мінгарвыканкаме была ліквідаваная, і зараз працягваецца працэс ліквідацыі. Універсітэт прайшоў праверку згодна там з патрабаваннямі адносна выплаты заробкаў, адносна адлічэння ў розныя фонды. І таму зараз засталіся фармальныя рэчы, здача ў архіў і здача арыгінала пасведчання аб рэгістрацыі універсітэта. Таму, на жаль, універсітэт на сёння сваю дзейнасць ужо згарнуў. Спадарня Лена, ўсё ж такі пабыць дэпутатам палаты прадстаўнікоў, ну гэта азначае, што хаця б завесці нейкія кантакты там наверсе. Ці вось скарысталіся вы гэтымі сваімі знаёмствамі, там можа быць пазваніць якому-нибудь міністру, сказаць, ну там хлопцы, дзяўчаты, што ж это робіцца, ўсё ж такі вот арганізацыя найстарэйшая, мова дзяржаўная. Да таго ж вот Марзалюка, які вось нібыта беларускамоўны і столькі пра гэтым ганарыўся. Вот ён вот як-небудзь адрэагаваў на эту сітуацыю з ТБМ? Значыць, адказваю на ваше пытанне па парадку. Перш за ўсё, самому міністру, канешне, я не тэлефанавала, і ў міністэрстве юстыцыі, калі ў мяне былі там такія знаёмыя, то яны навочна бы. І ў бытнасць маю дэпутатам палаты прадстаўнікоў не вельмі так это імкнуліся з намі сябраваць. Хутчэй, тыя, хто ва ўладзе, дыстанцыяваліся. Па той простай прычыне, што ТБМ гэта вам не Белая Русь і не БРСМ. Думаю, вы гэта ўсе разумееце. Што датычыцца іншых маіх знаёмых, кантактаў, сувязяў, то, безумоўна, я звярталася да некаторых людзей, і я спадзяюся, што магчыма,
гэтыя мае перамовы прынясуць пэўны плён. Хоць трэба сказаць так, што калі б я ведала, хто менавіта прымае рашэнне аб ліквідацыі ТБМ, я пайшла бы наўпрост да гэтага чалавека. На жаль, я не ведаю, хто менавіта гэтым займаецца. Ну і наогул вы ж ведаеце, што часам да чыноўнікаў зараз проста не падступіцца. У іх ёсць нейкія там прыёмныя дні, гадзіны і так далей. Дагэтуль мы выконвалі тыя патрабаванні, якія ўтрымліваліся ў лістах Мін'юста. Затым мы шчыльна займаліся падрыхтоўкай вось да гэтага працэса. Ну і зараз мы павінны ў першую чаргу думаць пра працэс. А далей ужо ўсе астатнія хады яны могуць быць, могуць прынесці плён, могуць не прынесці. Наша задача годна трымацца на судзе. Вы так шматзначна сказалі, калі б я ведала, хто прымае рашэнне наконт ліквідацыі ТБМ, чалавек, які ну, не абазнаны ў беларускіх рэаліях, мог бы сказаць, ну дык вядома, хто суддзя, вот Вярхоўны суд і гэтак далей. Але вот вы как бы намекаеце, што не Вярхоўны суд і не суддзя Вярхоўнага суда прымае рашэнне і не ён там піша сваю пастанову. Ну, ведаеце, вы, напэўна ж ведаеце, што беларускія рэаліі такія, што калі ёсць нейкі непрыяцель ТБМ у чыноўніцкім асяроддзі, то ён можа проста, як кажуць, разбіцца ў дошку, але зрабіць вельмі многа пакасцей. Не ведаць гэтага чалавека, але ягоныя такія захады могуць мець вельмі непрыемныя наступствы. Што датычыцца самога суда, вось не дадуць схлусіць тыя, хто быў разам са мной, гэта суднік і Мікола Бамбіза, якім дазволілі прысутнічаць на паседжанні. І суддзя Сакалоўская паставілася вельмі, ну, скажем так, прыхільна і нават нагадала прадстаўніку Мін'юста, што калі мы ўжо пачалі весці працэс па-беларуску, то трэба, каб і ён таксама выступаў па-беларуску. І пракурор таксама імкнулася размаўляць па-беларуску. Таму я і кажу, што калі б залежала, напэўна, ад суддзі, то магчыма, што працэс быў бы вельмі станоўчы для нас. Ну што ж, мы ведаем пра суддзю, якая і ліцэй БДУ закончыла, а потым зараз працуючы прысуды вельмі жорсткія давала апанентам улады. Тым не менш, вот пытанне ёсць ад нашага гледача. Ён піша: чуў, што на дыпломы на беларускай мове Міністэрства адукацыі не ставіць апостылі, толькі на расійскай мове, калі дыпломы. Ці сапраўды гэта так? Вот чулі вы што-небудзь пра гэта? На жаль, я пра гэта не ведаю, ніхто нам пра гэтыя рэчы не паведамляў. Ну і на заканчэнне я яшчэ раз перапрашаю у нашых слухачоў і гледачоў за не вельмі добрую якасць сувязі. Тым не менш, спадарня Алена, як вы думаеце, калі ўжо пайшла такая разборка вялікая з усёй грамадзянскай супольнасцю, калі нават вось таварыства беларускай мовы досыць такая арганізацыя, ну, якую не ведаю, цяжка заподозрыць у нейкім там экстрэмізме, тэрарызме там, ці арганізацыі масавых пратэстаў трапіла пад раздачу, як кажуць. Ці не думаеце вы, што потым дойдзе да таго, што зменяць канстытуцыю і беларуская мова там дзяржаўнай не будзе, канчаткова яна знікне ад усюль на дзяржаўным узроўні і ввогуле увядуць пераслед, ведаеце, як ёсць у тэлефоне там экстрэмісцкі тэлеграм-канал, 15 сутак як мінімум, там сказаў дзякуй у адказ на што-небудзь, 30 сутак, няма чаго тут гаварыць на непанятным языку. Я думаю, што ў дадзеным выпадку, ну, як бы, ўсё можа быць. Мы ж, на жаль, жывём у такім, я б сказала, сюррэалістычным нейкім свеце, які зусім аддалены
ад таго, як павінна было быць, як яно ёсць у большасці цывілізаваных краін свету. Тым не менш, я далёкая ад таго, што з Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь выдаляць запіс аб дзяржаўнасці беларускай мовы. Калі гэта ўжо здарыцца, значыць, Беларусь як самастойная краіна, як самастойны суб'ект на міжнароднай арэне, ён фактычна перастане існаваць. Таму што адзінае, што нас вылучае з усёй такой супольнасці дзяржаў, гэта наша беларуская мова. І я спадзяюся, што улада ўсё ж такі, як кажуць, апамятаецца, зразумее памылковасць гэтых дзеянняў, зразумее несувымернасць тых пакаранняў, тых рэпрэсій у дачыненні да грамадзянскай супольнасці і ўсё ж такі спыніцца. Акрамя таго, я думаю, што тыя санкцыі, якія прымяняюцца, яны ўжо дадуць свой большы плён, і таму не будзе іншага выйсця, як для ўлады, я маю на ўвазе, не будзе іншага выйсця, як ўсё ж такі пачаць сапраўдны дыялог у грамадстве. Ну, якім ён можа быць, гэта ўжо пытанне да палітыкаў, для таго, каб яны фармулявалі парадак дня, але сапраўдны дыялог у грамадстве. Тады, калі чутыя ўсе думкі, калі будуць пачутыя ўсе меркаванні, у тым ліку і апанентаў улады. Пакуль жа выглядае на тое, што ўлада сама па сабе скукожваецца і змяншаецца, бо змяншаецца колькасць яе прыхільнікаў. І такім чынам яны пакуль што займаюць менавіта пазіцыю людзей, якія свядома памяншаюцца самі і памяншаюць тэрыторыю свайго ўплыву. Ну, наконт дыялогу і вось як працяг майго вот это пытання ці перасцярогі маёй, Грыша Шарапаў піша: напад на беларускую мову дакаціўся і на ўзровень гаспадарчых аб'ектаў, хутчэй за ўсё хацеў напісаць. Мне на працы сёння высунулі пісьмовыя прэтэнзіі за вядзенне дакументацыі па-беларуску. Ну вось сапраўды тут можа быць такая сітуацыя, калі пачынаюць проста перасцерагацца чыноўнікі, начальнікі на ўсялякі выпадак. Вот што мы тут вот, а вдруг там как бы чего-нибудь не было, не прыляцела, что это тут завядзенне дакументацыі по-беларуску, а вдруг это вот будет прызнана каким-нибудь там экстрэмізмам і гэтак далей. То есть живем у часы Кафка абзайздросціўся, але будем спадзявацца, што сапраўды зменіцца да лепшага ўсё. Праўда, апошнім часам я ўсё менш і менш веру ў магчымасць нейкага дыялогу. Змейцер, справа ўся ў тым, што для таго, каб штосьці змянілася, мы павінны для сябе дакладна ўсведамляць, што і як павінна змяніцца, хто можа да гэтага, так сказаць, імкнуцца, хто ў гэтым можа прыняць удзел, каму мы давяраем, і якія крокі павінны быць зроблены для таго, каб менавіта такія пазітыўныя станоўчыя змены адбыліся. Бо змены да горшага мы ўжо пабачылі. Ну, ведаеце, дзеючы рэжым даказвае, што, як кажуць, што дно ніколі не бывае апошнім. Калі ўжо тут кажуць пра тое, што там у садках выхоўваюць экстрэмістаў, то зачыняюць хоспісы і ўсё астатняе, то тут ужо і філатэлістам час насцярожыцца і напружыцца. Ну, што я магу сказаць? Як кажу, тут каментаваць няма чаго, але адкуль, напрыклад, у садках пайшла такая вось палітыка ўжо, скажам так, таму што унукі многіх чыноўнікаў прыходзілі і там такія казалі як прамаўлянкі вельмі такога палітычнага зместу. Зразумела, што дзеці паўтараюць тое, што кажуць дарослыя, і маштаб гэта, што гэта пранікла ў самае нутро
чыноўніцкая, гэта, конечно, не можа не палохаць, і таму пачынаюць ужо з дзетак. Але мы ж ведаем, што чым больш нешта імкнуцца насадзіць, тым большы супраціў можа быць ад гэтага. Тут спрабуюць і мяне і вас падтрымаць, кажуць, Зміцер, не маеце права ўпадаць у песімізм, усё будзе добра, просто трэба прайсці гэты перыяд. Я не ўпадаю ў песімізм, я просто рэагую на словы спадарыні Алены пра дыялог. Так вось, дыялог з тымі, для каго магчымасць дыялогу адна у адным выглядзе прыйсці, упасці на калені, пакаяцца, папрасіць прабачэння, і тады мы, можа быць, з вами пагаворым, ці дыялог там у СІЗА КДБ, там круглы стол, то, ведаеце, гэта не дыялог, і гэта не песімізм, это рэальнае бачанне справы. А справы бачанне рэальнае такое, што, як па мне, тут нема з кім весці дыялог. І это такое меркаванне, відаць, як з таго боку, так і вот, как бы, і з нашага, магчыма. Зміцер, я згодная з табой, што вельмі складана ў гэтай сітуацыі, якая ўжо больш фактычна за год цягнецца, вельмі складана быць аптымістам, вельмі складана мець нейкія спадзевы на выдатнае там проста нейкае цуднае развіццё падзей, але ў дадзеным выпадку трэба, як я кажу, усё роўна для сябе выпрацоўваць сцэнар, сваё бачанне, як павінна быць. Іначай нам навязваюць правілы гульні. Мы ім паддаемся і дзейнічаем менавіта ў рэчышчы таго, што ёсць зараз, не выходзячы за межы той, паўтаруся, сюррэалістычнай сітуацыі, у якой мы сёння ёсць. Трэба ўсё ж такі думаць і пра заўтрашні дзень. Нам, нашай арганізацыі, трэба думаць пра нашых лідараў, якія будуць працаваць заўтра і паслязаўтра. І неважна, бо, разумееш, напрыклад, для нашай арганізацыі пытанне ўлады, калі мы да яе не імкнемся, значыць, выглядае наступным чынам. Любая ўлада, якая не прыйдзе, самая дэмакратычная, павінна зважаць на тыя праблемы, якія ёсць з дзяржаўнасцю беларускай мовы. Яна павінна мець сваю праграму дзеянняў для таго, каб гэта выправіць. Вось, а мы для таго і існуем, каб мець таксама свае патрабаванні, каб фармуляваць свае такія задачы для таго, каб іх прад'яўляць любой уладзе, якая б яна ні была. Да, з адной уладай дэмакратычнай прасцей размаўляць, з іншай цяжэй размаўляць, але ўсё роўна размаўляць нам трэба. Сапраўды, і я думаю, што працы для вас і вашых паслядоўнікаў пры любой уладзе будзе дастаткова, бо сапраўды я просто прыгадываю размовы з адным з прэтэндэнтаў у кандыдаты ў прэзідэнты вось напярэдадні выбараў 2020 года, які казаў, ну вот там трэба там хаця бы гадоў там 5, каб вот эканоміку нешта зрабіць, вот тут вот падняцца, а потым ужо там будзем разважаць пра мову там і там адраджэнне культуры і ўсё астатняе. Так вот, правільнае слово, кажа спадарыня Алена. Нельга казаць потым, бо гэтае потым можа і не надысці. Трэба рабіць, як там казалі, цяпер і зараз. Цяпер і зараз, або як беларусы кажуць, паміраць збірайся, а жыта сей. Гэта ў дачыненні да нашай сённяшняй сітуацыі вельмі гучыць актуальна. Ну што ж, усім астатнім, якія на тым баку, мы таксама нагадаем беларускую прымаўку, што пасееш, тое потым і жаць давядзецца. Дзякуй вялікім. Спадарыня Алена, дзякуй вам. Алена Анісім, нягледзячы на дрэнную сувязь, ўсё ж такі добрыя думкі давяла нам і нашым гледачам. Зміцер Лукашук з гэтага боку. Спадзяюся, хутка сустрэнемся.